Вітаю вас, дорогие сябры, на телеканале «Беларусь 4 Брест». Нядзеля вечар, і вы глядзіце Міністэрства дзяцінства. Распачаўся апошні месяц зімы. Як ён называецца? Правільна, люты. І сёння мы будзем да яго рыхтавацца. А дапамогуць нам у гэтым нашыя сённяшнія ўдзельнікі пасяджэння. Сустракайце, Павел. Добрый вечар. Вадим. Прывітанне. І Арына. Вітаю вас. Рада вас вітаць, паважаныя сябры ў Міністэрстве дзяцінства. Ну і традыцыйна давайте пачнем з таго, што кожны скажа, за што ён сёння адказны. Калі ласка. Я міністр зімовай бяспекі. Я міністр актыўнага адпачынку. Вельмі добра. Ну, а вы запрошаны ганаровым сябрам. Мне вельмі прыемна прыйсці ў Міністэрства дзяцінства. Дзякую за запрашэнне. Я звярнуў увагу, што нашы юныя міністры звязаны з тэмай бяспекі ўзімку. Я з гэтай тэмай вельмі добра знаёмы. Я вучусь у сярэдняй школе нумар 16 горада Брэста, у ваенна-патрыятычным класе МНС. Таксама я вучусь у ваенна-патрыятычным клубе «Зубар». У будучым я планую стаць выратавальнікам. Я спадзяюся на тое, што мара ваша абавязкова споўніцца, і ў Беларусі з'явіцца яшчэ адзін такі выратавальнік. Вераніка, мы глядзелі выпуск Міністэрства дзяцінства, дзе міністры наведалі цэнтр бяспекі ў Брэсце. Сябры, памятаеце бераг ракі, маланку, лес? Я з вялікім захапленнем наведала гэты цэнтр. Олега, мы наведалі. Было вельмі цікава пабываць там, што ты бачыў па тэлевізары. Мы гулялі там, але рака была ўжо зімовая. Хочаце паглядзець? Мы здымалі там відэа і з радасцю падзелімся з гледачамі Міністэрства дзяцінства. Лед возле места впадения ручья тонок и опасен. Сёння мы знаходзімся ў цэнтры бяспекі МНС у Брэсце. На лакацыі зімовага вадаёма. В устьях рек и протоков прочность льда ослаблена. Чем прозрачнее лед, тем он прочнее. Глядзіце, якая цікавая і карысная лакацыя. Лед у берега часто бывает тоньше, чем на середине реки. Ты запамятаваў, што дзецям на зімовы лёд выходзіць нельга? Дзякую вам, сябры. Я бачу, што да тэмы бяспекі вы сапраўды ставіцеся вельмі сур'ёзна. Ну, а я вельмі сур'ёзна стаўлюся да інтэлектуальных размінак у Міністэрстве дзяцінства. Сёння яна будзе вельмі простая, вельмі лёгкая, магчыма, для вас. Але мы яе зрабілі для нашых самых-самых маленькіх гледачоў. Ну, а вы нам дапаможаце. Зараз мы вам прадстаўляем некалькі зімовых лакацый, а ўдзельнікі нашага сённяшняга пасяджэння нам падкажуць, які інвентар неабходна ўзяць з сабою на гэтыя лакацыі. Так, глядзіце, першая у нас тут такая добрая снежная горка. Міністр Арына, што возьмеце з сабой? Я возьму санкі. Цудоўны выбар. Так, глядзіце тады яшчэ раз. Лес. І такая цікавая сцежка ў лесе. Што туды браць? Мяркую, неабходна ўзяць лыжы. І вельмі добрае і правільнае меркаванне. Міністр Вадзім, гэта што? Відавочна каток. Што возьмеце з сабой на каток? Патрэбна канькі. Вельмі добра. І чацвёртая лакацыя, глядзіце, таксама каток, але ён трошкі змяніўся. Так это же гульня ў хакей. Вельмі добра. І што нам там спатрэбіцца, акрамя канькоў? Там нам спатрэбяцца клюшка і шайба. Я спадзяюся, што і нашыя самыя-самыя маленькія гледачы таксама справіліся з такім цікавым заданнем. Скажыце, сябры, а вы любіце нейкія зімовыя актыўнасці? Мне падабаецца хадзіць у зімовы лес. Гэта цудоўны час, каб правесці выхадныя з сям'ёй. Катанне на каньках – гэта мой любімы занятак. Здаецца, цяжка, але трэба звыкнуць і ўсё атрымаецца. Катанне на каньках – гэта вельмі цікава і весела. Жадаю ўсім паспрабаваць. Ну, я мяркую, што абавязкова мы скарыстаемся такой добрай парадай, міністр Вадзім. Узімку мне вельмі падабаецца катацца на каньках і лыжах, а таксама я занимаюсь хакеем. Яшчэ я хачу звярнуць увагу. У адпачынак самае галоўнае – гэта бяспека.
Вельмі добрае слово вы сказалі, пагаджаюся, міністры, пагаджаемся з ганаровым сябрам. Конечно. Ну а больш падрабязна пра бяспеку ўзімку нам раскажа ганаровы госць нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта афіцыйны прадстаўнік Брэсцкага абласнога ўпраўлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Тукай Ірына Валер'евна. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя ўдзельнікі пасяджэння, тэлегледачы, Вераніка. Рады вас вітаць, Ірына Валер'евна, у Міністэрстве дзяцінства, тым больш і тэма для вас вельмі блізкая. Гэта тэма бяспекі. Мне таксама вельмі прыемна бачыць нашых паважаных міністраў. Раскрыю вам сакрэт, мы ўжо знаёмыя. Крыху раней юныя міністры былі ў нашым цэнтры бяспекі, дзе мы падзяліліся з імі карыснай інфармацыяй. Нашы супрацоўнікі расказалі ім пра бяспеку ўлетку, тым ліку і на вадаёмах. Сябры, а якія асноўныя правілы для дзяцей вы запомнілі? Заўсёды быць пад наглядам дарослых. У любой небяспечнай сітуацыі тэлефанаваць 112. Малайчынкі. Хочацца адзначыць, што бяспека ўзімку таксама мае важнае значэнне. Асноўную небяспеку ў зімовы перыяд уяўляюць вадаёмы. На жаль, дзеці выходзяць на лёд, каб пагуляць, скараціць шлях дадому або на рыбалку з дарослымі. Але так рабіць нельга. Гэта, сябры, небяспечна. Можна праваліцца пад лёд, а выбрацца ўжо складана. Таму запомніце, калі ласка, важнае правіла. У зімовы перыяд дзеці на вадаёмы не павінны выходзіць. Дамовіліся? Канешне, дамовіліся. Цудоўна! Яшчэ раз звяртаю увагу нашых гледачоў, тым больш нашых самых юных гледачоў. Вадаём у зімовы перыяд гэта вельмі небяспечнае месца. І самастойна вам, дзецям, там знаходзіцца нельга, толькі разам з дарослымі. А калі здаралася такая сітуацыя, што нам рабіць, каб дапамагчы чалавеку і не пагоршыць сітуацыю? Калі вы трапілі ў бяду, самае галоўнае правіла – не панікаваць. Трэба клікаць на дапамогу і старацца выбрацца з вады. Але для таго, каб не трапіць у такую небяспечную сітуацыю, трэба выконваць правілы бяспекі. Дарэчы, па гэтай тэме у нас ёсць вельмі цікавы мультфільм для дзяцей ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях «Чароўная кніга». У ім незвычайныя героі расказваюць пра тое, чаму нельга выходзіць на лёд і якую небяспеку тояць у сябе зімовыя вадаёмы. Прапаную праглядзець вам урывачак якраз па нашай тэме. Ух ты! Настоящий лед! Классно! А что тут написано? Я никак не могу понять. Что? Тут написано, что по льду ходить нельзя. Нельзя? Это можно. А нельзя. Это всем известный язык безграмотных. Очень странно. Мне кажется, нас кто-то хочет запутать. Ребята, предлагаю сейчас же побегать по этому новенькому льду. Друзья, перед вами озеро, которое покрыто льдом, и вам кажется, что по нему можно идти, а на самом деле это очень опасно. Опасно? Я где-то услышала слово «опасность». Звоните в 112. Не верю я всем этим рассказам про опасность. Что может случиться на льду? Слышал я одну интересную историю про такой случай. Решил как-то один мальчик по льду озера побегать, хотя все ему говорили, что это опасно. Пошел и провалился под лед. И что дальше с ним стало? А ничего. Рыбы его съели, одни косточки от него остались. Ничего себе! Он что, совсем глупый? Бррр, волосы дыбом от такой истории. Так что лучше на льду не играть. Но в истории ничего не было про то, что нельзя кататься по озеру на коньках. Об этом я слышала другую историю. Пошел как-то один мальчик на коньках по озеру кататься, и провалился он под лед. Ого, а что он ест? Кушает он только водоросли. Огромный краб заставляет мальчика работать и никуда не отпускает. Бррр, жуть! Мурашки по коже! Не хотел бы я оказаться на его месте. Не окажешься. Главное, в неположенных местах на коньках не кататься. Ходить по льду нельзя, кататься по льду нельзя. А на санках хоть можно? А про санки был такой случай.
Нет, стой! Не нужно больше никаких историй! Мне уже и так страшно! Испортили весь аппетит! О! Ребята, еще раз напоминаю, что выходить на лед озера категорически запрещается. Кататься на коньках или санках нужно только в специально отведенных для этого местах. Друзья, я как раз вижу такое место. Там нет машин и специально оборудованная площадка для катка. Ну что, друзья, предлагаю весело, а самое главное, безопасно провести время. Кто со мной? Я! Ірына Валерьевна, а дзе можна паглядзець гэты мультфільм цалкам? Мультфільм можна знайсці ў інтэрнэце або на афіцыйным інтэрнэт-партале Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Вернемся яшчэ да нашай такой невялічкай падтэмы, як актыўны зімовы адпачынак. Павел, скажыце, а што вы параіце юным гледачам Міністэрства дзяцінства? У час адпачынку я параю нашим гледачам не рызыкаваць, не паддавацца на правакацыі сваіх сяброў. Напрыклад, табе слабо і гэтак далей. І самае галоўнае, давайте яшчэ раз скажам гэтае слова ў зімовым адпачынку, гэта Бяспека. бяспека, вельмі добра. І правільна казаў ганаровы сябар. У ўсіх сітуацыях патрэбна не рызыкаваць. Тым болей, што для сябраў заўсёды знойдзецца альтэрнатыва. Ну, напрыклад, калі надвор'е неспрыяльнае, так, а гуляць у пэўныя зімовыя віды вельмі хочацца, то як адзначыла слушна міністр Арына, заўсёды знойдзецца альтэрнатыва. Падтрымліваю калег. Я, напрыклад, вельмі люблю катанне на каньках. Гэта вельмі весела і захапляльна. А калі хто хоча, можа наведаць лядовы палац. Там усюды знойдзецца альтэрнатыва па душы. А я спадзяюся, што і удзельнікі нашага сённяшняга пасяджэння і нашыя тэлегледачы ўсё вельмі уважліва слухалі і глядзелі. Бо зараз нам, сябры, неабходна падвесці вынікі, якія высновы зробім. Зіма – гэта цудоўны час для адпачынку, але на першым месцы заўсёды павінна быць бяспека. Заўсёды знойдзецца альтэрнатыва па душы, нават калі надвор'е не зусім спрыяльнае. У любой небяспечнай сітуацыі тэлефанаваць нумар 112. Ірына Валерьевна, калі ласка, азнаёмцеся з высновамі нашых удзельнікаў пасяджэння і калі згодны з іх меркаваннем, калі ласка, ставце свой подпіс. Згодна з высновамі удзельнікаў пасяджэння, вельмі слушна. А мы замацуем, сябры, вашае рашэнне нашай пячаткай Міністэрства дзяцінства. Хочацца звярнуцца да бацькоў. Паважаныя матулі і таты, ведайце, дзе знаходзяцца вашы дзеці. Ні ў якім разе не пакідайце іх без нагляду і паўтарайце з імі правілы бяспекі. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана. Будзьце разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вами упэўніліся, што падчас адпачынку узімку на першым месцы павінна стаяць бяспека. А сёння мы з вами прачытаем урывак з верша «На рэчцы зімой», які напісаў Якуб Колас, пра любімыя дзіцячыя зімовыя забавы і пра прыгажосць роднага краю. Не сядзіцца ў хаце хлопчыку малому, кліча яго рэчка, цягнуць санкі з дому. Хочацца Алесю выйсці на двор з хаты, взяць з сабой сякерку, ды ў той лес кашлаты. Стукнуць па дзярвяках за пляча абухам і глядзіць, як сыпне снег халодным пухам. Як стаяць над рэчкай хвоі і яліны, як ім снег халодны нахіліў галіны. Мамачка, голубка, просіць ён так міла, можа б ты на рэчку пагуляць пусціла. Я не буду доўга, зараз жа вярнуся, трошечки на рэчцы, в санках паважуся. Ну ідзі, пабегай, толькі апраніся. Ды глядзі ў палонку, сынка, не ўваліся. Радасць і раздолле хлопчыку малому, і не пазайздросціць ён цяпер нікому. На плячо сякерку, саначкі ў руку, взяў кусочак хлеба, цюцік свіснуў жуку. Пад скарынкай лёду, тут жа, каля хаты, працякала рэчка, скрозь лясныя шаты. Працяг верша знайдзіце, калі ласка, самастойна,
і абавязкова падзяліцеся з намі. На гэтым мы развітваемся з вами. Убачымся вельмі хутка, роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!